себе убрали, там сумки, куртки, сели зручна, так, каб у вас было месца, вось ёсць крэсла, так? І пачынаем адразу працаваць. Прыбірай, прыбірай. Спачатку мы крыху падыхаем, вольна падыхаем, паспрабуем адчуць, як гэта паветра будзе праз нас праходзіць, потому что для любого чалавека, і для акцёра, і для мастака патрэбна добра і правільна размаўляць. Што мы будзем рабіць? Спачатку проста практыкаванне на дыханне. Усе ведаюць, што трэба дышаць дыяфрагмай, што гэта такое, не ведае ніхто. Гэта вось гэта месца, яно вось тут знаходзіцца. Хлопцам гэта вельмі зручна, яны ад прыроды дыхаюць жыватом, дыяфрагмай, дзяўчаты дыхаюць грудзямі. Як гэта зрабіць? Плечы распахнулі. Зараз мы вернемся да таго, што спадар Валерый казаў, на калок. На калок. Як мы дыхаем? Не бойся, не бойся. Ты место просто немножко. Нет, нет. Нет, нет. Дома вам сказаў спадар Валерый, калі хто запомніць, што трэба рабіць, каб зразумець, як дыхаць правільна. Хто-небудзь запомніў той раз? Ну, Кніжку. трэба. Так, трэба вось сюды на жывот. Не, не трэба капаць, не трэба. Не трэба. Помню, бачыце? Не, слой как сам. Легче стало. Задушим дитя. Нет, ты просто дыхай, нормально дыхай. Ці поднимается это. А вот трэба не Она колыхается. Вот. Натуральна і правільна вы дыхаеце толькі раз за дзень. Спокойно. Так не трэба сябе прымушаць, а вы дыхаеце так, як гэта трэба, калі вы прачнуліся. Калі вы заўважыце гэты момант, калі прачнуліся, то вы будзеце дыхаць так, як прырода вызначыла. Вы будзеце ўдыхаць у жывот. Вот. Только живот. Толькі жывот павінен чалавеку працаваць. Калі вы ўдыхаеце, сюды заходзіць паветра, сюды, тады вы будзеце вымаўляць і размаўляць добра, не задзейснівая вось гэтае месца, калі мы вось так размаўляем, гэта неправільна. Гэта пашкоджанне звязкі можа быць, так? Паспрабуем зараз проста зрабіць вдох і выдых, так? Вдыхнулі, паветра набралі, сюды і выдыхнулі. Так, а зараз што мы робім? Вы здаровы? Што мы зараз робім з вамі? Адной ноздрой робім вдых, другой выдыхаем. Добра? Пальцам прыкрылі, левой вдыхаем, правой выдыхаем. І правой робім вдых, левой выдыхаем. Наоборот. Сюды. Руку кладзіце, каб адчувалі, што рухаецца рука. Калі рука на месцы, а тут рухаецца, значыць, падумайце, як памяняць. Нармальны ўдох — гэта калі набіраеце жыватом, Плечы трымаем а свае. потым яшчэ дадаткова дыхаем. Вот тады это І каб зразумець, што такое сядзець на калок, такое практыкаванне. Глядзіце, мы пацягнуліся наверх да сонца. Гэта можна стоя рабіць, можна седзячы. Пацягнуліся, свой позвоночник весь выцягнулі, так? Гэта не вельмі будзе зручна, калі ногі вось у такім становішчы знаходзяцца. Паставце іх на падлогу, каб яны у вас упіраліся. Пацягнуліся і ўніз з выдахам скінулі. Ляглі на свае калені. Ляглі ўніз, уніз. Зрабілі круглую спіну, яна павінна быць вольная. Галава таксама Обламацца. вольная. Обламацца. Вольная. А зараз трэба сабе ўявіць, што ваш позвоночник — гэта такая палка, якая зроблена з такіх маленькіх-маленькіх позвоночкаў, так? З такіх, ой, як гэта сказаць, з такіх Музей. частачак. І гэтыя часткі мы збіраем адна на адну, як пірамідка. Уяўляеце сабе, гэта ваша ўяўленне. Мы збіраем, падымаем сваю спіну, падымаем, падымаем, выроўніваемся, выроўніваемся, падымаем павольна. Вольна гэта ўсё робім, з уздыхам, так? І плечы апранаем, як быццам бы апранулі на вешалку, так? Скінулі плечы. Вось гэта становішча цела і называецца «на калок», як быццам да вас прывязалі вось тут палку, калок той, пра які мы кажам, так? І яшчэ раз пацягнуліся да сонейка, выцягнулі свой позвоночник, так? І вниз скінулі, скінулі, зрабілі круглую. Зламались, зламались до конца. Круглую Зламались. спина. Толькі можна. Галава павінна быць расслаблена таксама. Галава павінна быць расслаблена. Расслабляй сваё тулава. Так, і збіраемся зараз. Паволі. Гэтыя палкі адна на адну, як пірамідка, павольна. І Бачыш. дыхаем павольна. Внутри бачыць, как бы, як бы вот бачыць, як І это плечы. собирается. Апранулі. Уяўляеце. Апранулі. Яны у нас потым вольныя, але мы іх апранулі, зрабілі такой рух такі, да? Прыклалі сілу ў гэты рух. Не проста так, а прыклалі сілу, апранулі. І вось гэтае становішча у нас павінна быць заўсёды. Тады у вас распахнута і грудзь ваша, вы можаце дыхаць. І вось яна, ваша дыяфрагма, і яна будзе працаваць. Зараз працягваем дыхаць, проста дыхаем, так? Толькі зараз мы уяўляем, што ў нас у роце ёсць прастора, як быццам бы мы нешта вельмі-вельмі прыемнае, такое салодкае, адчулі пах нечага такога прыемнага. Давайце якую-небудзь булку маці спекла, так, ці пірог такі ванільны. І ў нас там адкрываецца прастора, як ад прыемнага такога водыху, так? А выдыхаць будзем на «пф». Губы збіраюцца, збіраюцца, буде натуральна смяяцца, так. Яшчэ раз робім удых, павольны. Сюды на нашу дыяфрагму ідзе паветра наша, так? І выдыхаем. Там ёсць прастора ў роце, мы водар прыемны. Адчуваем водар. Хто не ведае, што такое водар. Аромат. Так. А зараз мы робім караценькія выдыхі. Калі галава кружыцца, гэта добра, гэта паветра пайшло туды, куды яно павінна пайсці. Зараз мы робім караценькія такія выдыхі. Перад сабой далонь сваю паставілі, далоньку паставілі. Я извиняюсь. Здесь вот мама троих, два мальчика и девочка. И мальчик из них закрыл вот эти вот наши вижуши. Просто это ваши, как говорится, с вашей организацией.